Страшно было на початку, до першай бамбардзіроўкі. Першыя выбухі, першыя мёртвыя, вулічныя баі непрыстойна кароткія. Зранку на вуліцах танкі, салдаты на скрыжаваннях, мужчын сагналі ў лагер, збівалі, вады не давалі. Каго расстралялі, каго адпускалі, жанчыны чужых да сябе забіралі, параненым лекары дапамагалі схавацца. Усім паступіў загад вярнуцца на працу. Потым усіх, каго трэба, сагналі ў гета. Для астатніх пасля пачала выдавацца газета, пасля пад пагрозай расстрэлу ўсім загадалі здаць радыё. Людзі хмурнелі, чыталі загады, пляваліся. І тады пакрысе, пакрыёма, на далёкіх скраінах горада, у дэпо, на заводах і ў колах сяброў пачало нараджацца падполле. І пасля было мноства разгромаў, узаемнага недаверу, здрады, помсты, вялікай подласці, гераізму бязмернага. Іх арыштоўвалі, галадзілі ў обшукі і на чужыны вывозілі подла насуперак іх няволі. Але яны верылі ў перамогу і дамагліся свайго. І сёння мы ходзім па вуліцах, што названыя іх імёнамі. Калі табе стане сумна, вспомні пра іх подзвіг. Калі табе стане прыкра, вспомні пра іх прыклад. Калі табе стане шкада сябе, вспомні пра іх ахвяры. І ніколі болей не думай, што ўсе не гатовыя да перамогі. Прадзеду Грышу 31 таксама быў 20-м. У нас наогул розніца роўна 100, дужа ёмка падлічваць. Такая пара выпадае, як правіла, ў шэнз аўтабіяграфіі, не аднаўляецца з фотаальбомаў і нават працоўных кніжак. Прадзеду стукнула 32, гэтак жа ў 21-м, у краі надвое падзеленым, дужа няроўна і богам забытым, тады падавалася гэта надоўга, магчыма амаль навечна. Пасля казалася, што немагчыма пралічваць такія кульбіты. Прадзеду Леапольду 31 быў у 44-м. Заду 4 гады на вайне, з парай месяцаў у палоне. Брату даслалі тады на яго пахаронку, лічыўся мёртвым. Як ён вярнуўся дадому, дакладна яшчэ невядома да сёння. Прадзеду спонілася 32, роўненько 45-м. Скончылася вайна, засталося неяк пражыць у міры. Мне складана ўявіць, што яны адчувалі, жывымі прыйшоўшы да хаты. Можа, некалі перажыву яшчэ 33 альбо 34. І не заўважыш, як сэрца твоё ператворыцца на дыктафон. Столькі старонак, што стомішся ўсё перамотваць і перагортваць. Паміж монтажнымі меткамі ты толькі і сведка, нібыта фон, просто топ-стоп пастановак, дзе можна камфортна прыкінуцца мёртвым. Ёсць істоты, у якіх, акрамя глістоў, нічога больш не жыве. Неістотная колькасць тваіх лістоў, гісторыю, каб застацца, ты забудзешся болей, чым ведаў, і бедаў нямала ў тваёй галаве. Будзеш не чалавек, а архіў-музей літаратуры і мастацтва. Ходзіш, як бежанец ля галерэі, і грэешся ад цыгарэт, недзе даўно ўжо цябе зачакалася вечна свабодная каса. Гуманітарыю грэх наракаць на той і на гэты свет. Аве Марія, but our princess is another castle. Наша жыццё рыхтавала і не да такога, ты просто палову праспаў. Помніш, у школе таксама рабілі намордніки з ваты і марлі. Словам, захоўвай спакой і пры кожнай нагодзе сарвацца, лічы да 100. Першы наш год у падполлі мінае паволі. Палёт нормальный.